Attention, attention. The police inform. Crossing the Polish border. Траплянне ў развяз праз тэрыторыю Беларусі выглядае сапраўды, як ні паглядзі, і фізічна, і фінансава, і арганізацыйна, куды лягчэйшай опцыяй ці варыянтам, чымся праз любыя іншыя маршруты, то безумоўна, што гэта прыцягне большую колькасць людзей і адбудзецца вось такі вось хаос, надзвычайная сітуацыя і ўсё астатняе. Справа ў тым, што мілітарызацыя рэгіёна, яна ідзе шпаркімі тэмпамі ў апошнія гады, і яна фактычна ўжо падвяла краіны да небяспечнай рысы. Калі, скажам, усе падышлі упрытык адзін да аднаго, мілітарызаваныя многія вобласці, якія раней былі дэмілітарызаваныя, там Латгалія, напрыклад, уздоўж беларускай мяжы, там не было зусім войска, і цяпер яно там ёсць. На беластоцкім вось гэтым напрамку было там мізер войска, цяпер там нагнана і войскавай тэхнікі. Частка пастаянна стацыяваная там, частка вось зараз у звязку з крызісам. Уздоўж беларуска-украінскай мяжы таксама не было войска, ні з аднаго боку, ні з другого. Цяпер яно ёсць і там, і там. То бок краіны рэгіёна сапраўды разглядаюць сітуацыю ўсё больш, як гаворыцца, у вайсковых тэрмінах, і нават, я б сказаў, у ваенных тэрмінах, а не толькі вайсковых. Таму, безумоўна, што тут я не кажу пра нейкі там вялізны канфлікт, але тое, што ў любы момант можа быць сутыкненне вайсковае, ваеннае, з праліццём крыві, гэта цалкам ужо можна сабе уявіць. Ну, трэба сказаць, што увогуле, безумоўна, роля Расіі павялічылася велізарным чынам пасля выбараў. І той аб'ём кансультацый, які ідзе, той аб'ём узаемадзеяння, які ідзе, умоўна кажучы, зараз сапраўды расійскія вайскоўцы бяруць удзел у мерапрыемствах унутраных нават беларускага войска, якіх ніколі не бралі. То бок, таму безумоўна, што сказаць, што Расія нічога там не ведае і не ў курсе ўсіх гэтых дзеянняў датычных мігрантаў, гэта будзе няпраўдай. Іншая справа, што для Расіі вялікай патрэбы вось у гэтым усім няма. То бок, прынамсі, няма нейкіх засведчаных фактаў, як аргументацыі з боку расійскага кіраўніцтва, чаму б гэта было цікава. І тут хутчэй ўсё ж такі ідзецца пра ход самога Лукашэнкі, які спрабуе такім чынам раскрыць для сябе заходні напрамак, таму што без заходняга напрамка Беларусь аказваецца залежнай проста ад Крамля фактычна ува ўсім. То бок ніякіх іншых варыянтаў, накшталт Кітая ці іншае, не існуе. Беларусь краіна без выхаду да мора, а гэта значыць, што любыя варыянты з Кітаем, з арабскім светам, усімі астатнімі па зарабленні грошай і элементарным выжыванні, яны проста не працуюць. Проста дастаткова паглядзець, якім чынам можна з Беларусі зараз выбрацца. Гэта магчыма зрабіць толькі праз Маскву. У прынцыпе, сітуацыя на мяжы Беларусі, яна набліжаецца да магчымасці канфлікта. Ну, яна вельмі сур'ёзна, да і наблізілася менавіта ў апошнія гады, яшчэ да выбараў і асабліва пасля выбараў, ці таго, што ў Беларусі называецца выбар. Таму, безумоўна, рэгіён сапраўды ідзе да вайны. Кропка.